Менску. Тым часам у студыі у нас з'явіўся наш калега, блогер і журналіст, блогер Нехта, журналіста Сцяпан Святлоў. Нехта, Сцяпан, добрый вечер табе. Добрый вечер. Самая неоригинальная, нудная, затягнутая программа и прадказальная, спадзяюся, гэта не про нашу. Не, конечно, не про нашу. Послухай, перш чым ты про яе раскажаш, я хотел тебя запытаць, все-таки ты калі-небудзь у жыцці хабар кому-нибудь давал? Не, и не планую. Ну, штосьці я по твоих вачах пачынаю сумневаться. Добра, пачынаем суб'ектыў? Пачынаем. Дзясяткі чыноўнікаў нашай краіны скончылі адну толькі школу, але кіраваць ім гэта не замінае. Як і не замінае кіраўніцтву Беларусі залазіць у новыя даўгі, гэтак і не разлічыўшыся са старымі. І, канечне, алкагольна-тытунёвае пытанне. Найважнейшую падзею тыдня прыгадае Вольга Старасціна. Усё жыццё нам казалі: вучыся, чалавекам будзеш. Але, аказваецца, у Беларусі лепш пасуе іншы рэцэпт. Не вучыся, чыноўнікам станеш. Нацыянальны статыстычны камітэт падзяліўся звесткамі пра адукацыю дзяржаўных службоўцаў. І высветлілася, што больш за 50 высокіх чыноўнікаў скончылі толькі школу. Я думаю, гораздо больше. Просто многим выдали дипломы, а сами они вряд ли учились. На курсах падрыхтоўкі аблвыканкаму большасць не могуць здаць элементарных іспытаў, але ж яны нечыя родзічы ці стаўленікі. Адукаваныя людзі працуюць касірамі ў прадуктовай краме, неадукаваныя кіруюць імі. Ды нават калі універсітэты скончаны, то ўсё адно адукацыя і адукаванасць розныя рэчы. Без знаний никуда. Да, мы живем в эпоху высоких информационных технологий. Заглянув в тот самый гаджет, можем мгновенно получить ответ на любой вопрос. Но не это делает человека умнее и образованнее, а логическое мышление, умение рассуждать. Відавочна, за ўменне разважаць 15 гадоў таму Александр Лукашенко прыцягнуў сваю падначаленую са шклоўскага калгасу гарадзец у Міністэрства сельскай гаспадаркі, а пасля ў кіраўніцтва справамі прэзідэнта. А сёлета яна стала топ-менеджером у Беларускай нацыянальнай біятэхнічнай корпорации. Я думаю, что нам в этой связи в объяснении этому вопросу, может быть, и не даже не этому вопросу, а нашей позиции, что ли, да, что все-таки мы далеко по многим позициям от мировых цен и от цен на продукцию, которая доходит до конечного покупателя в наших странах наших соседей. Поэтому тут надо понимать. Мы, шчыра кажучы, нічога не зразумелі. А вы і не падумайце кепскага. Надзея Каткавец не з ліку тых, хто кіруе краіною, маючы толькі школьны атэстат. Яна высокаадукаваны чалавек з 2 вышэйшымі адукацыямі, як і кіраўнік Беларусі. Мо таму, што іншыя чыноўнікі адукацыі не дацягваюць, таму і не разумее, чаго ад іх хоча Лукашенко, ды не выконваюць ягоных загадаў, як належаць. И не дай Бог, я задам кому-то вопрос, и вы опять потом будете хлопать глазами. Ой, зажывем. Калі у вас яшчэ стары малы гаманец, тэрмінова набывайце новыя. За якія сродкі? Бярыце ў крэдыт. Як гэта робяць улады нашай краіны. Яшчэ не разлічыліся за дзясяткі ранейшых буйных крэдытаў, а ўжо пераконваюць і ўсходніх, і заходніх партнёраў даць новыя. Беларусь усё ж працягне перамовы пра крэдыт МВФ. Сказаў міністр фінансаў, які 2 тыдні таму запэўніваў, што перамоваў не будзе. Перспектыва новай праграмы з МВФ ёсць. Да гэтага пытання трэба вярнуцца ў 2020 годзе. Бо ў наступным 2019 годзе трэба будзе разлічыцца за ранейшыя пазыкі. Беларусь мае сплаціць амаль 4 мільярды долараў доўгу. Увогуле ж з наступнага года і да 2025 улады краіны плануюць вярнуць 23,5 мільярды долараў пазыкі. І гэта без уліку тых даўгоў, якія яшчэ возьмуць сёлета і ў наступныя гады. Ой, відаць, гаманец новы набываць не варта. Працаваць будзем, каб не зарабіць, а пазыкі аддаць.
Да папулярнага ў апошні месяц флэш-моба пра 90-е далучыліся і ўлады Беларусі. Пакуль інтэрнаўты проста размяшчалі ў сацыяльных сетках свае фотаздымкі, улады дазволілі размясціць ва ўсёй краіне некалькі тысячаў тытунёвых шапікаў. Бізнесовец Алексей Алексін гатовы ў пабудову тытунёвай сеткі ўкласці ажно $35 мільёнаў. Капейкі ў параўнанні з тым, колькі прадпрымальнік можа зарабіць. Паліць у краіне кожны трэці, выдаткоўваючы на шкодную звычку 600 рублёў на год. А гэта значыць, што ўсе разам на тытунь трацяць блізу $1 мільярд. Мы сменили цвет на цигареты, вы забыли панамы, надевши берет, только волей забеглый ужор не належала на гости, шагости, от чуши залежность. Не чужая беларусамі залежнасць ад зялёнага змея. Сталічныя ўлады хацелі перакрыць аматарам алкагольных напояў доступ да рыльца ў начныя гадзіны. Але кіраўнік краіны не даў споўніцца падступным планам чыноўнікаў. Электарат ацаніў гэта. Я люблю нашу страну за то, что наш президент позволяет нам выпивать столько, сколько нам надо. Мы пили, пьем и будем пить. Пока Беларусь пьет и Россия, мы непобедимы. Мы завоевали Германию фашистскую, мы завоюем все, что нам нужно, пока будем пьяные. Ну что, Степа, я так бачу, что взял ты курс от гумористичной программы до такой больше серьезной. Так. Ну и что далей? Далей толькі сур'ёзныя навіны. Ліміты коштаў пасылак з Алиэкспрэс могуць павялічыць з 22 до 200 евраў. А могуць і не павялічыць, бо адпаведны праект указу яшчэ мае разгледзець Лукашенка, які то адмяняе дазволенае, то дазваляе забароненае. Як інтэрнаўты ўспрымаюць пературбацыі ўладаў у традыцыйным аглядзе каментароў? Беларусь-1 выпустила шоу у формате «Вечерний Ургант». У яго 2000 дизлайкаў на ютубе. Чума, война, голод, смерть. Шоу «Макаёнка-9». «Макаёнка-9» – адлюстраванне дзяржаўнай сістэмы, шмат прэтэнцыёзнасці, скрадзены непрацуючыя фарматы, а Анатолій Ярмоленко ўсё яшчэ запатрабаваны артыст. Лукашенко тэрмінова адмяніў абмежаванне на продаж алкаголю. Мінгарвыканкам прасіў засуху, але Лукашенко зноў даў дождж. Калі б не прэзідэнт, гэтыя чыноўнікі даўно ператварылі б адну краіну ў краіну забаронаў. Ну, а вы кажаце, выбары нічога не значаць. Вон, 1,5 гады да выбараў, а прэзідэнт усё бліжэй і бліжэй да народа. Путін і Лукашенко наведаюць Магілёў 11 і 12 кастрычніка. У Лукашэнкі няма жонкі, у Пуціна няма жонкі. Я ні на што не намякаю, але вось такія вельмі частыя сустрэчы выглядаюць вельмі падазрона. Ажно 3 бочкі марыхуаны знайшлі ў дачніка пад Віцебскам. Паводле мужчыны, ён выпадкова натрапіў на плантацыю, а потым гэтак жа выпадкова сабраў, высушыў ды расфасаваў па ёмістасцях больш як 30 кілаграмаў канопляў. Іншыя навіны са свету крымінальнага і не толькі вашай увазе. Сапраўдны калгасны крымінал учыніў першы намеснік кіраўніка Вушацкага раёну, што на Віцебшчыне. Ён сабраў цэлую банду дзеля здзяйснення злачынства стагоддзя, крадзяжу маладога бычка з калгаснай фермы. А яе запалоханыя працаўнікі мімаволі нават дапамаглі чыноўніку. Ветэрынарная доктарка усыпляла бычка, кіроўца яго перавозіў, загадчыца фермы асабіста падбірала жывёліну, ды кантралявала яе дастаўку ў прыватную фермерскую гаспадарку. На ўсіх удзельнікаў спецаперацыі завялі крымінальныя справы, а яе ініцыятара ўзялі пад варту. Магчыма, што ў бліжэйшыя гады экс-чыноўніка чакае бясплатная ялавічына, што, праўда, толькі паводле раскладу і строга ў межах пайкі. Фінансавая міліцыя выявіла ў гэтым калгасе нястачу яшчэ 70 галоваў быдла. Адзін бычок, да прыкладу, каштаваў каля 1000 рублёў. Гэта ў 2 разы больш, чымся сярэдні заробак на Вушаччыне. А гомельскі аблвыканкам збіраецца выдаткаваць на мадэрнізацыю свайго гаража ажно $400 000 з мясцовага бюджэту. Летась ужо рамантавалі будынак самога аблвыканкаму, каштаваў гэты капрыс амаль $500 000. А 3 гады таму на рамонт аднаго толькі ганка тамтэйшыя чыноўнікі планавалі выдаткаваць цэлы $1 мільён. Выніковую суму ўсё ж такі ўдалося збіць больш як у 2 разы.
цэлы вагон цягніка горадня Кракаў давялося адчапіць на мяжы. У ім знайшлі анамальна вялікую колькасць кантрабандных цыгарэтаў. Больш як 52 тысячы цыгарэтаў замацавалі пад самую столлю. Такой знаходцы здзівіліся нават самыя дасведчаныя мытнікі. Аднак не ўсе гатовыя рызыкаваць свабодаю дзеля уласнай выгады. Нядаўна турысты з Расіі, даведаўшыся пра ліміты, высакародна пакінулі дзесятак бутэлек піва проста на памежным пераходзе. Больш як палова беларусаў наагул не дакранаюцца да кнігаў, паведамляюць даследчыкі з Нацыянальнай акадэміі навук. Паводле навукоўцаў, якія апыталі амаль 4000 чалавек, з рознай перыядычнасцю мастацкую літаратуру чытае толькі 49% насельніцтва, а да беларускіх аўтараў звяртаецца толькі 12% грамадзянаў. Самыя папулярныя пісьменнікі Уладзімір Караткевіч, Святлана Алексіевіч і Васіль Быкаў. Апошнім часам у нашай краіне асабліва моцна мусіруюць тэму беларуска-расійскіх дачыненняў. Чуткі, здагадкі ды нават сацыялагічныя апытанні. Нібыта хутка Беларусь зробіцца часткаю Расіі. Андрэй Павук з рудабельскай паказухі вырашыў зірнуць на пытанне з іншага гледзяшча. А што, калі Расія сама ўвойдзе ў склад Беларусі? Хто тады стане прэзідэнтам? Скажите, пожалуйста, если Россия войдет в состав Беларуси, кто будет президентом? Лукашенко. Лукашенко, конечно. Конечно, Лукашенко. Ну как, Лукашенко? Ой, не знаю, не могу ответить. Лукашенко. Ну, желательно Лукашенко. Лукашенко. Этого делать нельзя, ни по каким параметрам. Ну а вы кого бы хотели видеть? Путина. Путин. Какой глупый вопрос. Конечно, Путин. Я думаю, Лукашенко. Путин. А почему не Лукашенко? Они вдвоем неплохо справятся, я думаю. И то и не отдать права в свои руки, и то и не отдать права в свои руки. Откуда я знаю? Белоруссия свободное государство, будет президентом Лукашенко, и никаких не будет у нас потрясений. Лукашенко. Да. Почему? Потому что он самый лучший. Оба хорошие. Нормальные оба. Нам все равно. Да. Кто будет, мы проголосуем. Хто будзе прэзідэнтам, мне падаецца, залежыць ад таго, хто будзе лічыць галасы, а хто будзе варыць баршчы. Як ты лічыш? Ты ведаеш, мне прыгадаўся анекдот, вот яшчэ такі вельмі стары анекдот про тое, што вось сустракаецца Васіль Іванович і Петька, сустракаюцца, а жаніцца не могуць. Я думаю, што калі б гэта сапраўды, вось там гэта саюзная дзяржава, там пра якую там гавораць, то вось каб Путін і Лукашенко змаглі, то вот тое, што патрымалася, то тое бы і стала кіраўніком гэтай дзяржавы. Між тым, калі гаворым пра Пуціна, то нядаўна ён назваў былога афіцера ГРУ Сергея Скрыпаля здраднікам радзімы і падонкам, параўнаўшы шпіянаж з прастытуцыяй. Ну, он не параўноваў, он сказаў, што это ввогуле дзве самыя такія паважаныя, прэстыжныя прафесіі. І, ну, в прынцыпе, выказаў чалавек арыенціры, прынамсі, для сваёй дзяржавы. У нас ёсць, дарэчы, кавалак гэтай прамовы прэзідэнта Расіі. Давайте паслухаем. Ваши коллеги там проталкивают мысль, что этот господин Скрипаль чуть ли не правозащитник какой-то. Он просто шпион, предатель Родины. Понимаете, есть такое понятие «предатель Родины». Он просто подонок. Вот и все. Дарэчы, я знайшоў у інтэрнэце аптычную ілюзію. Вось пра прэзідэнтаў мы кажам. У аднаго, вось паглядзі на здымак, у аднаго рост 166 сантиметраў, а ў другога каля 190. Дзе 30 сантиметраў, 15. Ну, бачна па кадры, што частку з 30 сантиметраў адрэзалі. Хіба што там форма чэрапу Александра Лукашэнкі, вось яна там дабірае сантиметраў 20. Ну і 10, скажем, гэта абцасы Пуціна, пра які ўсе ведаюць. Вось і атрымліваецца такая галава папаха і папаха абцасы. Скажем так. Слухай, скажем. А я вось, дарэчы, хачу сказаць тое, што на тэлебачанні яшчэ, напэўна, ніколі не казалі, або, ну, прынамсі, не кажуць штодзённа. Стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал. Ты не на мяне, ты ў камеру глядзі і вот так паказвай. Стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал і дзяліцеся відэа з сябрамі.